Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта абмеркаванне с нашим паважаным гостцем, добрым нашим сябрам і маім і Еўрарадыё, палітычным аглядальнікам, аналітыкам Віталём Цыганковым. Прывітанне, Віталь. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Я хочу адразу у якасці такой рэкламы і падзякі Віталю за тое, што ён знайшоў час і завітаў до нас сёння, скіраваць вас да яго колонки, да яго такой штодзённай колонки, якую ён піша для радыёрацыі, і не толькі піша, але і там штосьці, здаецца, нават у гуку выдае. Конечно, это ж FM радыё, там гук, да. Ну все, вернуўся да вытокаў, да, калі свабодзе бы был яшчэ эфир, уже гадоў 6-7 яго няма, эфиру толькі сайт. Вось, а дзякуй там, я б не сказал, что там, на жаль, немагчыма кожны дзень нейкія там глыбокія адкрыцці даваць, якія часам я з прэтэнзій на то, што даю нейкія філасофскія допісы Фейсбуку. Там это факты, каментар, нешта штодзённае в рамках 3 хвілінаў. Але калі што сёння актуальна, можете там глянуць, звычайна гэта ёсць. Так што заходзьце, глядзіце, і безумоўна на сайце Свабоды таксама глядзіце матэрыялы Віталя. А мы да вайны. Але давай перш чым мы перамесцімся далёка на там Армузскі праліў, Іран, ЗША, Трамп і ўсё гэта астатняе. Давай да нашага беларускага. Слухай, вот недавно заявы Лукашэнкі прагучалі такія вот про вайну, про падрыхтоўку, там с адну з самых моцных армій мира. У нас учора в эфиры мы абмяркоўвалі с Евгеном Красуліным тэму, правда, вот этого геноцида беларускага народу, якую зараз вельмі запускаюць ізноўку у інфармацыйную прастору. Там нават ужо падлічылі колькі грошай за геноцид, нібыта хтосьці там павінен Беларусі пералічыць. І ён кажа, што это таксама у межах такой псіхалагічнай падрыхтоўкі беларускага грамадства да вайны ўсё адбываецца. Таму што, маўляў, вон там тыя, которые супраць нас, трэба рыхтавацца, а можа прэвентыўны удар нанесці. Что ты скажешь? Вот что табе бачыцца? Наколькі гэта просто такое пазёрство, паглядзіце, якія матча герой, ці за этым нешта большее? Такая мілітарысцкая падрыхтоўка беларускага грамадства, яна сапраўды ідзе даволі актыўна апошні час, але я б сказаў, што яна ідзе ўвесь час кіравання Лукашэнкі з рознымі прылівамі адлівамі. Мы памятаем, як в мемах там гэта крававы монстр НАТО. Гэта калі было? Гэта было ў 90-е. Ці там яшчэ там такія ж заявы, гэта было ў нулевыя. Карацей, Лукашенко з гэтага прапагандысцкага канька нікуды не злазіў, калі яму трэба было па нейкіх унутраных прычынах альбо па замежна-палітычных прычынах нешта дэманстраваць Расіі. Конечно, зараз сітуацыя трошки іншая пасля 22-го года, калі вядзе Расія агрэсіўную вайну супраць Украіны. Але я просто, скажем, падкрэсліваю, што гэта не вельмі новая сітуацыя, мілітарысцкі угар, чыста слоўны, чыста рытарычны. Чаму я гэта падкрэсліваю? Таму што мала хто ведае, может быть, не всім падабаецца гэтыя дадзеныя, што на бюджэт на новы, скажем, на 26 год в гэтым бюджэце менш выдаткаў на Міністэрства абароны. Дані 24-25 падвышаліся, на 26 яны зменшыліся, не істотна, але зменшыліся. Там, по-моему, называл наш эканаміст Дмітрый Крук лічбу каля 300 мільёнаў рублёў. Яны зменшыліся, і вся гэта траскатня, вся гэта балбатня лукашэнкаўская, она, мне здаецца, вот моя версія, яна, конечно, правильная, мае две задачи. Першая, конечно, показать Лукашенко, показать Путину, якія мы грозныя, глядзіце, и на его претензии, что же вы не рыхтуетесь, мы рыхтуемся. А вот мы провели там сборы, провели там вучэнне. Хотя реально не павелічэнне колькасці армии там падчас прызыву, не павелічэнне фінансавання не адбываецца. Што адбываецца? Павелічэнне колькасці словаў про то, якія мы грозныя, як мы рыхтуемся і як на нас рыхтуюцца напасці. Вот Лукашенко гэтым адбіваецца. Мы памятаем, што рыторыка для яго это аснова ягонай палітыкі. Калісьці то, што было нафтовый обмен на поцелунки, вот это и вся риторика там, не только риторика, але пэўныя дзеянні, конечно, по дружбе с Россией в обмен на
в обмен на нафту і газ танныя. Цяпер гэта пэўная рыторыка в обмен на тое, каб Пуцін не прымушаў Беларусь вступаць ва вайну, каб гэта не было. Але Лукашенко разумее, што ён будзе адбівацца да апошняга, але разумее, што як бы ён не адбіваўся, але такі момант можа настаць, калі яго прымусяць. І на гэты момант, да, вот в тым ліку это падрыхтоўка. Я гэтаму моманту аддаю вельмі невялікі працэнт. Я нагадаю, што з 22-го года, калі пачалася вайна Расіі, ледзь не агульным меркаваннем было тое, што Беларусь вступіць актыўна вайну, маецца на ўвазе, што беларускія войскі будуць удзельнічаць, маецца на ўвазе, што беларуская армія пойдзе ваяваць супраць украінцаў. І я тады быў у меншасці, калі заяўляў, што нет, я не веру, а абгрунтоўваю свае высновы нейкімі, пацвярджаю нейкімі тэндэнцыямі, фактамі, што гэта не адбудзецца. І тады это было даволі не то што рызыкоўна, тады это было сцвярджаць, это было не мейнстрімам. Зараз это мейнстрім, што беларуская армія не вступае, не вступіць вайну. Вот гэтыя новыя кожны раз заявы пачынаюць зноў гэтый мейнстрім ставіць пад сумнеў. А можа ўсё ж вступіць, а можа ўсё ж. Ну пакуль не відаць ніякіх. Канешне, калі раптам пачнецца перасоўванне актыўнае расійскіх войскаў у Беларусь, мы будзем па-іншаму ацэньваць сітуацыю. На сёння відавочна, што сам Лукашенко ні на каго наступаць не будзе, не збіраецца. Там, калі ўж казаць пра бюджэт, то ён в 10 разоў, здаецца, менш, чым польскі бюджэт і в некалькі разоў менш, чым літоўскі бюджэт. Это не значыць, што там грошы ж розныя, але все-таки паказальная лічба. І ясна, што ён толькі это можа быць, калі Расія пачнеце загадае. Вось. А другі варыянт, што ён рэальна баіцца у некага ўварвання захаду. Не то, што ўварвання, а баіцца нейкіх спецаперацый, кшталту трампаўскай у Венесуэле. Ён гэтага баіцца. І нездарма спадар альбо таварыш спадар Кол гаварыў яму, што ты ж сидишь апошний за столом с кепскими хлопцами. Пераходь за стол с добрыми хлопцами, а бачишь, что с кепскими хлопцами здарается. Вось Венесуэла, тут Иран, здарилось, не здарилось, ну, позабивали верхушку. Режим, конечно, навряд ли изменится, поговорим, да, про Иран позднее. А на черте Куба, ну, як больше такая легкая задача для Америки. Там как раз магчыма ставить можно будзе пытанне про змену режима. Гэта не Иран, гэта близко, гэта малое насельніцтва, гэта мало ўзбраення. Карацей, і Лукашенко, ну, рацыянальна разумее, што і все мы разумеем, што гэта мала верагодна, але хто ведае, як павернецца сітуацыя, а што заўтра з Масквой будзе, а што заўтра будзе з падтрымкай Масквы, а раптам яны в Маскве зробяць, там, Путін памрэ, пасля этого прыйдуць пра заходнія нейкія сілы і плюнуць на мяне, і яны дамовяцца, здадуць мяне разам з Амерыкай. Па гэтаму ён такого варыянта таксама баіцца. Але у дадзенай сітуацыі вось гэтыя падрыхтоўкі, гэта просто самазаспакаенне ці што, ці вот сапраўды ёсць перакананне, што вось гэтыя там ганянні салдатаў па палігонах, ці там нейкая там вот эту гвардзію ствараць, там это каго там этих дзядоў этых з пузамі. Ну да, ну партызан заўсёды заклікалі. Партызаны, што, яны яго ўратуюць? Нет, ну а гэта ж, ну, разам з тым не адбываецца ж нічога надзвычайнага. Ну партызаны заўсёды раз в некалькі гадоў там людям в любы час прыходзілі і адразу людзі казалі, а што это азначае, што это азначае. Но калі праглядзець, прасачыць за статыстыкай, гэта перыядычна адбываецца. Як і навучэнне войскаў, нельга сказаць, што зараз трошки больш, но напэўна на фоне гэтай всей рыторыкі трошки больш, чым раней. Але в цэлым нічога, я ж кажу, надзвычайна, колькасць арміі не павялічваецца, бюджэт не павялічваецца просто, ну, все равно солдаты внутри войск, им все равно прыходзіцца служыць. Ну, зробім яшчэ адны вучэнні. Гэта не тое, што штосьці кардынальна мяняе. Да, за самазаспакаенне, справаздачнасць перад Пуціным. Глядзіце, я рыхтуюся, я надзейны саюзнік, мы абараняем заходні фланг нашай саюзнай дзяржавы і перад сваімі ж, ну, па-першае, палітычнымі апанентамі. Не думайце там, што вы сваім палком Каліновскага там прыйдзеце і нас всіх тут адразу пераможаце. Мы тут, вот у нас десяткі тысяч падрыхтаваных байцоў, отоб'емся. Вось, правда, конечно, калі это пойдзе умоўна там польскае войска, не отобьемся, но польское войско не збираецца ісці, это відавочна. Я з табой згодны у тым сэнсе, што хутчэй за ўсё, ну калі не будзе там нейкага безвыхаднай сітуацыі, то не пойдзе Лукашенко, не адправіць войскі. Я называю адаб'ецца. Ім удавалася адбівацца. Да, адаб'ецца, ну калі толькі ведаеш, як ты правильно сказаў, зойдзе ізноўку вялікая групоўка расійская і за сабой, скажем, у новы наступ пацягне і беларусаў. Але вось тое, што зараз інфармацыя з'яўляецца про тое, што там нібыта там расійскія дроны
дронаводы на тэрыторыі Беларусі, ці нейкія пускавыя палігоны для дронаў будуць стварацца ці ўжо ствараюцца, з якіх будзе ісці атака на Украіну. Да, гэта не войскам, але гэта не паглыбленне ўцягвання. Гэта паглыбленне з аднаго боку можна ацэніць так і безумоўна так і варта будзе ацэньваць, але з іншага боку, калі параўноўваць тым, што было ў 22 годзе, калі вступалі войскі і летелі ракеты, а памятаем, колькі это працягвалось, прыблізна праз год, менш нават, перасталі летець ракеты. Ўсё ж таки ВСУ-22 і ВСУ-26 пэўная розніца. Тое, што Лукашенко неяк прымусіў, угаварыў, дамовіўся Расію вывесці адсюль все, ракеты не летелі з Беларусі, як мінімум з 23-го года дакладна ўжо. Так, а то, што зараз, з дронамі, зараз дроны, можа, і важней за ракеты, яны больш эфектыўная зброя. Ясна, што Расія, она, ідзе дронавая вайна паміж Расіяй і Украінай. Дарэчы, ведаем, што недавно новая такая статыстыка прыйшла, і многія гэта в сацыяльных сетках адзначылі, што впершыню за доўгі час Украіна запусціла больш дронаў, чым Расія па Украіне. Украіна ўжо пачынае перамагаць в этой дронавай вайне чыста колькасна. Только что Россия дубасіць там по автобусах и жилых домах, а Украина по розных нафтообъектах, портах и так далее. Ну да, директор Рамштайна, конечно, можа там смеяться, что кожная домогаспадыня на кухне дрон лепіць ва Украине, але ва умовах войны лепш такие. Неважно где, да. Лепіць это першае. Другое, вот уже новая технология, читали картонные уже гэтые основы дронов, якія несуць гэтые, гранаты, там просто боевые заряды и скидывают их. А сам дрон уже с такого жесткого картона робится. Это вогуле штосьці новое, как поветренный змей. Вось. Это, конечно, не на доўгія адлегласці, але там, по-моему, на 200 километров гэтые картонные дроны уже летаюць. Так что тое, что Россия тут, будзе рабіць, Зеленский уже про это папярэджваў, и он про это менавіта кажа, про сцягнутасць Беларусі. Россия, конечно, вот в этой дроновой войне такі кавалак тэрыторыі, праз які она не можа нібыта запускаць, з якога не можа запускаць. Ім, конечно, это мінус. Яны хацелі б запускаць з Беларусі. І вот мне здаецца, гэта якраз тое, што яны могуць прадавіць. Гэта тое, што яны могуць праціснуць, але тут будзе адказ Украіны даволі хуткі, мне здаецца. Калі ўжо Зеленскі заявіў, што яны гэтыя некалькі, не раскрываў падрабязнасці, але мы ведаем эту заяву в інтэрв'ю «Зеркала», што некалькі гэтых станцыяў, которые накіроўваюць дроны, украінцы ўжо знішчылі. Невядома было, ці яны сваімі нейкімі з тэрыторыі Украіны магчымасцямі іх знішчылі, ці яны внутреннімі нейкімі дыверсіямі знішчылі. Вось. А самі украінцы, карацей, нічога мы не ведаем. І ясна, што калі такое нешта паставіць, украінцы будуць это знішчаць, гэтыя, скажем, аб'екты. Таму Лукашенко будзе супраціўляцца, але вот тут якраз мой прагноз не настолькі адназначны на гэта. Гэта Расія можа праціснуць, і тут можа быць Лукашенко с уликом, что это не наше, это российское, приедут российские специалисты, а мы зноў-таки типа не удзельнічаем, мы не прычым, только территорию представляем. Тут Лукашенко могуць продавить его на это. Добра, давай да іншай вайны ўсё ж таки перайдзем. Война да война. Так, на жаль. Дарэчы, фильм ад бітвы да бітвы. Дарэчы, тут ёсць пагроза, што новай вайны. Там нібыта Паўночная Карэя запусціла ракеты ў бок Японіі. Просто акрамя этой навіны маленькая не гатоў нічога каментаваць. Так гэта я до таго, што на вялікі жаль працы для міратворца Трампа дастаткова. Там 8 войнаў спыніў, зараз 9, якую, праўда, сам і распачаў фактычна. Але за 3 гадзіны да заканчэння вось гэтага, здаецца, там страшэннага ультыматума Трампа яны нібыта дамовіліся пачаць перамовы, там пагадненне, там перамір'я на 2 тыдні і так далей. Як ты гэта ацэньваеш? Я ацэньваю, што это даволі лагічна і найбольш верагодна. Не памятаю, ці ў цябе в эфире казаў, што вот праз некалькі тыдняў Трамп заявіць пра поўную перамогу, Іран заявіць пра поўную перамогу, і яны сядуць дамаўляцца. Абсолютно, так сказать, дакладны прагноз, тым больш, што хто-то там прэс-сакратар Белого дома сказал, что мы и говорили про 4-6 тыдняў, вот операция пришла 38 дзён, все по графику. Тым больш, что Трампу не там, можно
спрачацца юрыдычныя аспекты в этой Амерыцы заўсёды знойдуцца розныя законы, але ну все-таки ёсць згода, што 60 дзён вот то, што без кангрэса далей нельга ваяваць, ну каб не парушаць нейкія пэўныя законы і пэўныя правілы, якія гэта маўляў кароткая аперацыя, ўжо пасля 60 дзён это вайна, які трэба даваць дазвол кангрэса, а его будзе вельмі цяжка атрымаць. Гэта вось чыста фармальна. Што больш глыбока ў фактах, мне здаецца, ну безумоўна, што гэта вайна становіцца ўсё больш непапулярнай у ЗША. Зараз Трампу, ну як мне здаецца, калі ён яшчэ захоўвае, а я лічу, што захоўвае палітычныя інстинкты і думае пра свае ну перавагі, свае перамогі, а не з'яўляецца нейкім там чалавекам, які кіруецца нейкім месіянскімі ідэямі. Это ні ў якім разе не Трамп, ён практык, ён рэаліст, так яму трэба, конечно, згортваць вайну, аб'явіць пра нейкую перамогу. Напэўна, амерыканцы все-таки спадзявались на іншае, што па-першае адбудзецца прыблізна тое, што Венесуэле яны знішчаць кіраўнікоў, а тыя астатнія, якія прыйдуць на іхняе месца, пачнуць адразу з імі дамаўляцца на амерыканскіх умовах, альбо нават другое, што спадзяваліся, можа быць у гэтым сэнсе іх разведка ці ізраільская трошки, ну не тое, што там дезарганізавала, ну в сваіх ацэнках, як высвятляецца, памылялася, а гэта бывае в жыцці. Вось, што вось, маўляў, пачнуцца бамбёжкі і зноў народ паўстане, курды прыйдуць на дапамогу і самі скінуць ненавісны рэжым аятол. Гэта не адбылося, курды не пайшлі на дапамогу, народ не паўстаў, ва всякам разе з таго, што мы бачым, так прыкметна не паўстал, хаця сапраўды рэжым аятол крывавы і дзікі. Вось і гэта. В гэтай сітуацыі ўжо дастаткова прайшло часу, каб гэтым пераканацца, што гэтага не адбудзецца. Вось Трампу трэба сапраўды зараз уходзіць. Але з таго, што мы маем в прэсе, это не абавязкова суперправда, што выставіў Іран нейкія 10 пунктаў, это такія нахабныя пункты на сёння. Выглядае это як, маўляў, ледзь не прызнанне Амерыкі сваёй паразы і бессэнсоўнасці ўсёй аперацыі. Там санкцыі адмяніць, праліў только под контролем Ірана, што там яшчэ, ну только што кампенсацыі засталося яшчэ, каб ЗША выплаціла. Я не ведаю, як ну гэта таксама пунктам стаіць. Ну да, дзікі, я не ведаю, як это адбудуцца перамовы на такіх. Цалкам магчыма, што ну в гэтай вайне, скажем, гібридная, на тым ліку і ідзе інфармацыйная, магчыма, все гэтыя пункты на самой справе. Іранцы дзейнічаюць метадам Трампа, да, спачатку выстаўляць, як ён там з тарыфамі ці ўсім астатнім, нейкія абсалютна нереалістычныя умовы, а потым ужо прасіць больш рэалістычныя. Можа быць і гэта. Але ў всякам разе Іран, напэўна, адчувае сябе пры ўсіх сваіх стратах дастаткова в гэтым сэнсе упэўненым. Ён бачыць, што ён можа нанесці страты амерыканскім інтарэсам у гэтым рэгіёне. Адна ж, ведаем, пагроза разбіць гэты дата-цэнтр, падкажы мне, в якой ён дзяржаве, ці в Эміратах все-таки, ці в Катары? В Катары, по-моему, так, да. Которые там, ну, триллионы патэнцыйна как бы каштуе. 3 триллионы, здаецца. Да, и это некалькі там десятков иранских дронов, которые кожны каштуе там $5000, можа его разбомбить. Гэта, конечно, ну, той вариант, который можа спыніць амерыканцаў. Ну, плюс то, что мне вельмі важно, я думаю, адзначыць, гэта вельмі непапулярная вайна на тэрыторыі сярод самих амерыканцаў. Прытым не толькі мы ведаем зараз, які Дарэчы, вот я хочу про это выказаць таксама, калі людзі кажуць, вот што зараз робіцца, Карлсон так, Такер Карлсон супраць Трампа, его былы паплечнік і іншыя там все асуджаюць. Мне больш нават цікавая такая Меган Келлі, такая журналістка, публіцыстка, таксама яна супраць. Ну гэта реально раскон в гэтым руху мага, паколькі яны Make America Great Again не прадугледжвала, што пачнем замежныя войны. І Трамп же, это твоя іронія была, ну, может быть, доступная про там примирение, але реально першы свой тэрмін ён ганарыўся, што з 20 по 20 с 16 по 20 год, калі он был першы Трамп, ён ни одной войны не завёл там першыню в гісторыі ЗША за апошнія десятгоддзя. І зараз ён прыйшоў з гэтым, калі становіўся прэзідэнтам, і до выбараў, і пасля сваёй прамове сказал, што нам не патрэбны войны, і першы, можна сказаць, год ён так і дзейнічаў. Зараз чаму он пашоў на гэты Іран, ну это абсолютно не адпавядае мага. Ну і ён таксама на пачатку казаў, што ўсе гэтыя міжнародныя сусветныя праблемы это не наша справа, у нас хапае сваіх праблемаў унутры
любой Ну, не зусім краін. так. Он же мірился, правда? Это ж все гонор и честь, так сказать, что он мирил одно, там, Иран, Азербайджан, там, Израиль, Палестину, нібыта, там, Індію, Пакистан, там, Бирму, все повсюду он лазил, 8 войн спынил, да, 8. Ему Да, Албанию с Арменией, да, умел, да. Ему это подобалось, и вот гэта то, что зараз сапраўды, ну, не адпавядае ідэалогіі тых людзей, які кажуць, навошта нам вмешвацца. Мне асабліва смешна, калі пачынаюць того ж Такера называць Карлсона там антисемітам только за то, что ён не хоча, каб ЗША воевали в Иране, бо ён і большасць нават гэтых прыхільнікаў вот этой мага, гэтай ідэі, что Америка павінна сваімі справамі найперш займацца, не падабаецца гэта вайна. Яны кажуць, это в асноўным інтарэсах Ізраіля, чаму мы павінны, так сказаць, гэтым інтарэсам падпадаць. Ну і тут я б сказаў, што каб нашы гледачы не думалі, што вось толькі там, маўляў, ізраільскае, праізраільскае лобі гэта все прасунула, вот там ці евреи, якія там дастаткова прысутныя, моцна прадстаўлены ў СМІ там і у палітыцы, яны вось гэта на самой справе, там больш моцная гэта якраз коаліцыя, ну то, што называецца хрысціянскі сіянізм. Гэта менавіта, ну, пратэстанты, якія вось літаральна ўспрымаюць Біблію і лічаць, што кожны там сапраўдны хрысціянін павінен дапамагаць вот цяперашняму Ізраілю, переносіць аўтаматычна гэтыя словы з Бібліі на цяперашнюю дзяржаву Израиль. Это называется христианский сионизм, это называюсь там про нашу иудео-христианскую цивилизацию, что многие теологи посмеются с гэтага, паколькі, ну, нема такой едности, абсолютно розные религии, розное ставленне до Христа, скажем мягко. Вось. И гэта значная частка выборников менавіта такие, вось, ну, там, баптисты, евангелисты, менавіта такие христиане. То бок тут нават в падтрымку Израиля больш важная вот частка гэтых релігійных выбарнікаў хрысціян, а не уласна, так сказать, еврейское лобби, которое дзейнічае абсолютно открыто, то айпак, вядомая организация, вось, которая в Америце, гэта, ну, лоббизм, все это дозволено и по законах. Так что вот тут две гэтай плыні за Израиль. Але что вельмі важно, что за апошнія месяцы першыню за десятгоддзе в США, ну, это яшчэ до иранской войны, это в основном дзякуючы израильским дзеянням на заходнім беразе, першыню змяніліся стаўлення в цэлым амерыканцаў да Ізраіля вельмі негатыўна, там на 10-15% пагоршылася стаўленне, і першыню оно стало мінус пераважае на плюс. Сапраўды першыню за 30 гадоў. Вось Израиль, и поэтому Израиль для себе, конечно, израильские там публицисты и те аналитики, якія пишут там в израильской прессе, там в соцсетках, они широ признаются, что это может апошні шанец для Израиля, что Америка может за его вписаться. Вот эта иранская операция. Израиль, конечно, хочет позбавить Иран ядерной зброи, это то, что всем бы нам, напевно, было бы добро. Вось, то бок, в чым тут интерес Израиля в этой операции відавочны. Интерес США, ну, менавіта вот дапамагчы свайму союзнику, там, молодшему брату, ці як бы назвали, але вот непосредственного интереса США я тут могу погодиться, что там, кажут, Иран представляет погрозу до США, ну, какой, больше вот этим союзникам Америки в регионе это Арабские Эмираты, Саудовская Аравия и Израиль. Треба сказать, что супраць Ирана не только Израиль, а там и, в принципе, вот это, кого я назвал, суннитские державы залива, вось, которым Иран, ну, ідэалагічнае противостояние сунниты-шииты и палітычнае, фактычна Иран не только там супраць Израиля и супраць іх выступае весь час. Ну так, сапраўды. Слухай, вот ты сказал, пачаў з таго, ну там троху, конечно, жартам не жартам, но это правильно прапагандысцкім, ну, з іх боку прапагандысцкім таким накірунку. ЗША, Трамп заявіў, што мы дасягнулі цалкам на 100% усіх сваіх мэтаў, наша перамога неабспрэчная. Да, ён же пісаў там, што у сваёй соцсетке. Ну і безумоўна Іран таксама сказаў, мы США перамаглі, мы им показали, яны все, разыходзімся, пагадзіліся на наши там 10 патрабаванняў, на наш план дасягнення поўнага спынення, сканчэння войны, гэтак далей. То есть перамаглі абодва, але зацягнутыя былі ў гэтую вайну і нават не толькі краіны персідскай затокі, але і, скажем, той же самый Китай, та же самая Россия, той же Пакистан. Ну, Китай хитро стоял баку, да. Формально кажучы.
і вот яны выйгралі, прайгралі ад сённяшняй сітуацыі і, прасці Господі, а Лукашенко? Кітай, безумоўна, выйграў больш за ўсіх. Кітай тое, што, як самі кітайцы казалі, там 60-е, 70-е, трэці, які радуецца, да, паміж холоднай вайне, паміж СССР і ЗША, то цяпер, скажем так, яны таксама, ну, у іх там, конечно, могут быть проблемы с поставкой, но але настолько великая держава, что она повеличить российские поставки там нафты и газу, и плюс зато Китай, и он же на первом месте по вот этой так званой в широком сенсе альтернативной энергии. Яны ж ветраки, яны ж солнечную энергию, яны ж все, что заўгодна, яны бегут, опередживают без всякой Греты Тунберг, яны моўчки опередживают Европу своих этих, своей, ну, так званой зеленой революции, это реально. Яны робяць новые технологии, яны там целые тысячи, ну, сотни километров в одном месте этих солнечных батарей, мы можем бачыць такие здымки квадратных километров, вось. І тое, што яны ведаюць, ну, да чаго ідзе свет, і пазбаўляюцца ад энергетычнай залежнасці ад такіх вось сітуацый. Што да Лукашэнкі, ну, я не бачу яго асабліва такога тут прямога інтарэсу, выйгрыша, пройгрыша, но акрамя нейкага ідэалагічнага, калі вось ён уступіўся і все-таки за Іран в пэўным сэнсе, ну, чисто так, прапагандысцкі, што это вот, калі сустракаўся там, да, с иранским прадстаўніком, и ему зараз, конечно, хотелось бы, каб Иран не проиграл цалкам, да, вось ён. То, что замирение, это, я думаю, для Лукашенки добро. И Дональд як бы выиграл, и Иран выиграл. Ну, все, вот мои браты и Дональд, и Иран обидва выиграли. Это то, что Лукашенко может задовольнять. Значно было бы горш бы для его, калі бы была чистая перамога Трампа и чистая пораза Ирана со зменой режиму. А там все-таки есть пэўныя белорусские интересы, хоть и не вялікія. Так что яшчэ, што ему вельмі важно, што вось дзе его реальные интересы, это как раз у гэтых кралівых краінах заліву, это и Оман, это и Эмираты, где его и товарозварот больше, который чисто там трошки так, ну скажем, левым чынам зроблены товарозварот, там нафтопродукты оформляются, и его асабістыя интересы финансовые, как мы ведаем, як наши расследовальнікі, якія да цябе ходзяць в эфиры, рассказываюць менавіта там, в гэтых краінах заліва, в Эмиратах. Так что вот калі б гэта вайна разгарнулася и перешло бы туды, то что Иран бы пачал активно сопротивляться и бомбить гэты, больше активно гэтай краіны, то вот это сапраўды Лукашенко бы ударило по им. Но так что примирение в дадзеным выпадку его оптимальный вариант. Ну, ён неяк так ізноўку прапетляў у гэтым вот пытанні іранскім, то не асудзіў, не особо так, нейкія закіды троху рабіў у бок Трампа. Так весь свет. Ніхто там асабліва не хацеў ні за каго радыкальна впісвацца. Вот ты кажаш, іранскія, ну, саюзнікі, да, Кітай, Расія, яны ж фактычна не кінулись так Іран абараняць. Тым больш про Россию шмат казалі, она ж там все осторожно, калі подписываў дамову там с Ираном об супрацоўніцтве, там якраз многие вот гэтые знаўцы рэгіёна падкрэслівалі, что там не было пункту про военную дапамогу в пункту конфликту. В этом сэнсе Россия менавіта асцераглася гэтага и так хитра гэтую нібыта стратэгічную дапамогу, тое ж самае няма у Китая с Ираном. Так что все назирали, вось, а Европа назирала и не долучалася до Америки. Карацей, никто не захотел тут активно вписываться за гэта. Вы типа тут свихнулись, один с одним воюете, мы в вашем шаленстве не прымаем удел. Слухай, калі паглядзець все ж таки на мир, які там быў дасягнуты паміж Азербайджанам і Арменіяй, ну, то у прынцыпе там как бы яны самі былі зацікаўленыя ў гэтым міры даўным-даўно. А тут прапанавалі яшчэ і розныя інвестыцыйныя праекты, там нейкую там трасу пракласці. Для Арменіі вельмі важна выхад на розныя там рынкі і тэрыторыі і гэтак далей. Ну тут зразумела, тут как бы вот супалі інтарэсы і пажаданні. Калі мы кажам ўсё ж таки вось пра вот верагоднасць мірнага дамовы і спынення супрацьстаяння Ізраіль, ЗША с аднаго боку, Іран з другога. Ты верыш у это?
Я все чакал, калі закончыш пытанне, каб ставіцца пра Арменію, все-таки там гэты мір, который ты кажаш, чакалі адзін на он наступіў толькі пасля таго, як Арменія де-факто захапіла Карабах і назвала яго сваім, паколькі ён і дэ-юра быў. Азербайджан захапіл Карабах, назвал сваім, паколькі ён дэ-юра быў азербайджанскім, это республіка, так сказаць, аўтаномная. Ну, то бок мір наступіў пасля нейкай перамогі на полі боя. Вот этот важно удакладніць. Пакуль этой перамогі не было, яны все паміж сабой воевалі, і толькі нарэшце Азербайджан відавочна паказаў, што ён стал мацнейшым за Арменію, перамог в Карабаху, і Арменія не рыпалася, не стала гэтым упярэчыць, паколькі разумела, што на сёння яна слабейшая в военном сэнсе і фінансавым. Пасля этого яны дамовілись. Вот так это бывае. Так і тут. Пакуль, ну, наколькі разгромлены Іран, мы вось з гэтых штодзённых справаздач пра колькі там всего разгромлена, ну, ці можем мы мець агульную картину. Я думаю, і Іран, который там на сваіх плошчах ставіць гэты гадзіннік, колькі засталося до смерти Ізраілю, так, по-моему, там выглядае, ці только США, ці Ізраіль, только Ізраіль там, по-моему. Ізраіль, да, він же в концепції прапісана мэта існавання. Да, знішчэнне Ізраілю. Вот пакуль гэта не здымаецца, то какой может быть мир паміж Іранам і Ізраілем? Ну, пры Абаме, пры дэмакратах мы памятаем, што яны заключили такую больш-менш, ну, скажем, доўгатэрміновую дамову, з якой Трамп адразу выйшаў з Іранам, пра тое, што Іран не стварае ядерную зброю, вось, а тут паступова там здымаюцца супраць яго санкцыі. Ну, прыйшоў Трамп, як рэспубліканцы традыцыйна больш праізраільскі атлумачыў, па якіх прычынах, вось, і стаў гэту палітыку да Ірана мяняць, вот дашло да вайны. Але, адказваючы на пытанне, так, не веру. Вось гэта будзе часовае замірэнне, якое там не на векі, вось, гэта як штосьці, калі б ты мне спытаў, наколькі сёння там магчымы мір паміж Расіяй і Украінай, так? Ён магчымы часовы, і ясна, што як бы не будзе заключаны, абодва бакі, уже дакладна Украіна, будзе мець на ўвазе, што калі прыйдзе час, і яна верне свае тэрыторыі, захопленыя Расіяй. Так, і з Іранам, ну, вот тыя 10 пунктаў, канешне, якія, ну, нібыта іранскія патрабаванні Амерыка не прыме. Што яна можа прыняць? Ну, згоду Ірана там на то, што ён не робіць ядерную зброю, але працягвае сваю атомную праграму, но Амерыка не можа патрабаваць ад Ірана здыміце са сваёй унутранай там, ну, скажем, патрабаванне знішчэння Ізраіля. Это іх не внутренняя справа. Такие рэчы не выносятся. Это нацыянальная ідэя. Ну, это ідэя гэтых аятол. Мы все-таки не павінны скидывать з рахунку сам іранскі народ, который в значнай ступені супраць гэтых аятол. І, можа быць, як часта бывае, пасля нейкага замірэння, то гэты народ зноў скажа сваё слово, но але, канешне, уже сколькі разоў ён казал, і его гэтыя все паліцейскія сілы Ірана забівалі. Тут не ведаю, аптымізму не вельмі шмат. Ну так, да, вот я працягнуў твае паралелі, як ты сказаў, гэта тое ж самае, як верыць у тое, што вот сёння мір наступіць паміж Расіяй і Украінай, і я працягнуў, як і верыць у тое, што Лукашенко цалкам спыніць усе рэпрэсіі, і мы з табой вернемся ў Беларусь і будзем працаваць, як і да 2020 года з Беларусі. С вуліцы Карла Маркса? Карла Маркса мы, ну, а вы там вядома дзе. Прывітанне табе, можа быць, і мне таксама ад нашага агульнага сябра дарогі, і пытанне. За ўсёй гэтай катавасіяй узчатай Трампам час ляціць імкліва, не так ужо і далёка да наступных выбараў у ЗША. Жыццё без Трампа вернецца да нармальнасці? Ну, я бы не пераацэньваў ролю Трампа ў тым, што жыццё наша перастала быць нармальным. Вось, так что, ну, зараз... Это наше ненармальное жыццё сфармавала Трампа, да? В принципе, да. Ну, я ж не хочу зараз уж так распаўсюджвацца, пісаў калісьці, і, дарэчы, Дарога мне тады, по-моему, падтрымліваў той мой допіс, я лайкаў і, можа, каментаваў нават пра тое, што, ну,
калі коротко, што самі дэмакраты, то, што называецца дэмакратычная партыя ЗША, як яны кіравалі, яны прывялі да з'яўлення Трампа, і то, што выбралі такі радыкальны шлях, паколькі яны сваёй палітыкай ўсёй гэтай там расавай, гендернай і все астатняе, яны просто зашлі даволі далёка то, што успрымаецца нармальным амерыканцам ад нормы. І зараз вот этот закон маятніка, сам Трамп, вот што парадокс палітыкі, яны в адказ на гэтую ненармальную палітыку дэмакратаў амерыканцы выбралі Трампа, прытым з істотнай перавагай, да, і галасавалі за яго так званы незалежна, не только прыхільнікі рэспубліканцаў. За кошт этого ён выйграў нават не только па штатах, а і мы ведаем, што ён выйграў масавае галасаванне, то бок в цэлым набрал большасць. Вось, в адрозненне ад першых выбараў, дзе Хіларі Клінтон набрала больш за яго. І ён стал праводзіць палітыку таксама маятнік занадта в іншы бок радыкальную, ж не кажу пра вайну, а пра ўсё астатняе, што не падабаецца тым жа зноў, скажем, нейтральным амерыканцам, і его рейтинг крытычна нізкі, як і был крытычна нізкі рейтинг Байдена свой час. То бок тут вот это ненармальная сцена неяк так вось менавіта з двух бакоў ідзе і развіваецца. І самае прыкрае, што сапраўды, што на любы ківок маятнікаў занадта, то іншы бок таксама адказвае чымсьці такім. Вось. І как бы это вот да сярэдзіны прыйсці, не дёргацца неяк. Вот то, што сярэдзіна была пры умоўным Абаме, можа зараз многія людзі, так сказать, хто мяне слухае кансерватыўна, не падтрымаюць это, но я, конечно, традыцыйна больш схільны, так сказать, да рэспубліканцаў, але Обама был нормальный президент в этом сэнсе. Клинтон был нормальный, он по 2 разы выбирался и там великие проценты набирал. Рейган был нормальный. То, что люди выбирали нечто, сярэдняе для свайго часу и не ходили некие крайности. Байден сам по себе не был такой крайностью, але та палітыка, што праводзіла его адміністрацыя, при тым, што ён уже был, скажем, мягко, не вельмі актыўны за свайго фізічнага стану. Она, безумоўна, была палітыка крайнасці в значнай ступені. Я тебе скажу, Трамп вельмі актыўны, але гэта неяк так асабліва не радуе. Это ж іншае пытанне, да, што занадтая актыўнасць это здзіўляе в такім зросце, как кажуць в таких упадках, твою б актыўнасць да мірнае рэчышча. Вот то, што хочется про его сказаць. Давай на завяршэнне яшчэ закранем адную тэму. Я адмыслова зараз вось зайшоў у Телеграм, на твой Телеграм-канал і паглядзеў, што па-першае, неяк ты даўнавата ў Телеграме нічога не выстаўляў, а па-другое, неяк ты абышоў тэму новых фактаў датычных кейса Мельнікавай. Што з гэтай нагоды скажаш, і ўвогуле пра выбарчую кампанію Координацыйнай рады? Таму што мне ты мог уже заварыць, не раз такое пытаешься, а я тут вельмі такі нетрадыцыйны, напэўна, нетрадыцыйнай арыентацыі, нетрадыцыйнай тэлеграмнай арыентацыі. Да, то есть я не говорю про то, про что я не ведаю. Это вот адрознівае меня от многих твоих гостей. Хитрец. Я калі штосьці не ведаю, я это не каментую, так? І калі мы нават не можем дакладна установіць факт, ці сапраўды гэта была яна на здымках, ці сапраўды гэта яна купила гэтыя кватэры, ці не ёсць это спецаперацыя гібридная інфармацыйная, то як можна каментаваць? Мне значна больш цікава пракаментаваць, вот не знаю, пакуль гавару, ці я падрыхтавал одну такую вечную цытату, у нас час яшчэ ёсць, не хвалюся. Кныровича, надеюсь? Нет, больш, так сказать, важный, при всей повазе до Кныровича, больш важный человек. Я хотел прокомментовать, паколькі ты тому и запрашаешь, мне пытаешься про Америку, люблю всякие американские речи. Историк есть такие, Артур Шлезингер, историк и автор, писал про циклы американской истории. Вось, калі коротко, что як ты хитро обошел пытание про Координацыйную раду, глянь. Нет, это я подвожу. Есть такие, циклы, по-перше, интернационализма, как называют, то бок активного удела у замежных справах, и изоляционизма, раз, и циклы больше, так сказать, перемен революцийных и больше консерватизма. И вот коротко, здольнасць нацыі да выканання палітычных абавязательстваў, якія патрабуюць для высокага напружання, абмежаваная. Прырода патрабуе перадышкі. Вырванные постоянными боевыми закликами, знесиленные бесперапынной агульнанацыянальнай актыўнасцю, расчараваныя атрыманымі вынікамі, люди імкнуцца да вызвалення ад узятых абяцанняў, перадышцы для адпачынку і аднаўлення сіл. Так сходзяць на нішто публічныя акцыі, страсці, ідэалізм і рэформы.
і гэта в ЗША. Ён опісваў вот такія перыяды больш кансерватызму і прыватнага інтарэса. Безумоўна, мы зараз в гэтым перыядзе. Прыватнага інтарэса зразумела, да, вот на фоне кейса Мельнікавай гэта... Нет, просто нават, глядзіце, калі мы абмяркоўваем там задачи наших палітыкаў, і людзі кажуць, што вы реально павінны абмяркоўваць, і пачынаюць там нейкі часовы побыт, там нейкія пашпарты, то бок інтарэсы прыватныя людзей, каб ім тут за мяжой жылося нормально, а нібыта забылі, якая, ну, галоўная мэта звяржэнне рэжыму, а это уже не абмяркоўваецца амаль што. Вось вызваленне палітвязняў... Ну, реально глядзяць на рэчы. Мы зараз не можем нічога зрабіць для звяржэння рэжыма. Давай хотя бы вырашым гэтае пытанне. Пашпартамі і, так сказаць, хаця не вельмі ўдала не займаюцца, як сведчыць мой вопыт, і всякімі часовымі побытамі, міжнароднымі абаронамі. Вось, я про тое, што... Пераходзіш у лагер крытыкаў. Нет, я про тое, што нет. Аб'ектыўная сітуацыя такая. Дарэчы, ты любіш рэкламаваць, вот пасля цябе вечарам пайду в эфир Белсата, як раз гаварыць пра выбары в Координацыйную раду, так што много не буду распаўсюджвацца, але такая гістарычная сітуацыя, што сапраўды зараз, як бы не старались СМІ, палітыкі будуць нас, вот уже у цела Латушка трошки был элемент крытыкі, да, нас журналістаў крытыкаваць. Ну, мне ж здаецца, настолькі ўжо много журналісты даюць пра гэтую падзею амаль кожны дзень. Во всяком разе то, што я бачу, Еврорадио, Белсат, Рацыя, Свабода, але, ну, гэта нигде не набирае. Ты пойдзеш, кого бы ты не возьми, это не будзе набираць шмат, бо людзям, в широким массам людзей гэта не вельмі цікава. На жаль, зараз это было, дарэчы, 2 гады назад. Тады я проводил свои двубои, и то, что 1-2 разы провел про выборы в Координацыйную раду на пику интереса, оно набирало там 3000, а астатнім я набирала 50-60 тысяч. То бок, гэта тая тэма, якая широкія массы не вельмі цікавіць паколькі. Ты сабе соломку подстилаешь. Минулый раз Прокопьева абвінаваціў СМІ у тым, что как бы цікавасці не было, это СМІ слабо как бы тему отпрацавали. Так, это... И тут зараз потым нойдется кто-нибудь, кто скажет, что... Минулый, хоть не зараз, я кажу, что есть якая тэма, якая, ну, нават СМІ будуць абмінаць і настреліць, будуць, чаму люди будуць шукаць інфармацыю. А есть тэма, якую хоть ты по 5 разоў на дзень во всех СМІ давай, люди не вельмі будуць, бо люди задаются пытанием. Но объективное пытание, это не тому, что я кажу, як ты кажешь, там в критике, нет. Я на дадзены момент, штосьці я выказываю свое, дадзены момент я не выказываю свое, просто констатую ситуацию. Такая ситуация и ввогуле з беларусамі актыўнымі, які працуюць палітыкай, ну, замежа ад актывістаў до журналістаў. И плюс, ну, объективная реальность, люди задаются пытанием, а что можа зрабіць Координацыйная рада, а навошта яна, а які ее дасягнення за мінулую кадэнцыю, а чаму не ідуць тыя знакамітыя люди, якія вырашылі не ісці, это пачынаючы ад Бабарыкі, заканчиваючы тымі, хто выйшаў, і там мінулыя люди, якія представленыя былі в раде, там той же блок Кныровича, Егорова, Прокопьева зараз не ідуць, то бок яны рашаюць, что там, ну, айчынка выдзелкі не стоит, да, жартик такі ёсць про айчынку, не овчинку, да, вось, что яны вырашаюць, что там, ну, как бы нема чого выиграть, и их тут попрекают, ах, вы такие забоялись, я ледь не ужил слово нецензурное, ну, в сенсе забоялись, вы такие бояки, знову ледь не ужил слово нецензурное, вы забоялись туда ісці? Нет, они не то, что забоялись, они просто не бачаць у гэтым нейкага, ведаеце, стымула, нейкага інтарэсу. Это, як ведаеце, мы гадамі абмяркоўвалі ў нашых эфірах, чаму людзі не выходзяць там на нейкія мітынгі, там, 25 сакавіка ці яшчэ калі-небудзь. А людзі ў 20-м годзе выйшлі, калі нават іх асабліва там і ніхто не прапагандаваў, выйшлі, паколькі самі вырашылі. То бок, і калі людзі бачаць, што ёсць стымул, ёсць канкрэтная сітуацыя, дзе іхні выхад і удзел штосьці вырашае, яны в этом удзельнічаюць. Вот сітуацыя з Координацыйнай радай, зноў-такі, я это констатую без всякай радасці, абсолютно сумна я это констатую, но вось такога стымула у многіх беларусаў, якія могуць стаць патэнцыйнымі выбарнікамі, няма. Слухай, ну калі цікавасці да палітычных працэсаў, да нейкіх вот гэтых структур няма, калі праглядаў нават няма, не тое, што галасавання, можа быць, ніякага не будзе, то можа сапраўды ім узяць ды самараспусціцца. Ну хай ідуць, вон пойдзе сабе Латушка працаваць у Жабку, будзе мець нармальныя грошы і ўсё такое. Ты ему скажи в эфире, а не мне тут. Не, я так образно кажу, ну не Жабка там, ладно, хтосьці і ў Жабку можа пайсці
знайсці. Дарэчы, нармальныя заробкі і ў бедронцы таксама, я ведаю, знаёмага вон сустрэў днямі, працуе в Ахове ў бедронцы, атрымлівае нармальныя грошы і гэтак далей. Я до таго, что ну разыдуцца, ну хтосьці прыстроіцца, латушка таксама знойдзе сабе у бізнесе месца, а люди хай сабе самі вырашаюць праблемы з легалізацыяй, з пашпартамі, з усім астатнім. Раз гэта ўсё херня, ну самі зробіце. Все-таки вырашае праблемы, объективно скажем, спрабуе вырашаць кабінет, а не координацыйная рада. Координацыйная рада — это, ну, так званый парламент. Кабинет тоже нахер кому трэба. Нет, парламент, протопарламент, который все-таки, ну, реально там школа для дыскусій. Ён нічога не вырашае. Это объективно яшчэ, что людям, скажем, калі кабинет Тихановска, ён все-таки, ну, вот вчора там сустракаецца зараз с кіраўнікамі Іспаніі, с прем'ер-міністрам. Это все-таки ўзровень, да? Тихановская мая на увазе. І якое б там не вырашала пытанне, но гэта як бы тое, што нам нельга адмяняць этой структуры. Структуры павінны быць як для моманту X ці просто для сітуацыі, нават не для сённяшняй сітуацыі, аднамента для моманта пэўнага X яны павінны працягваць існаванне. А это я уже зараз выказываю сваё меркаванне, а не канстатую тую сумную сітуацыю, в якой ёсць зараз актыўнасць, палітычная актыўнасць беларусаў за межы. При этом, што я, ну, і пісал калісьці рацыянальнае стаўленне да Тихановскай. Такі блог на Свабодзе про тое, што менавіта да яе трэба ставіцца як да неабходнай сістэмы, структуры, якая працуе, і можна там, ну, нейкія, скажем, выловліваць, крытыкаваць недахопы, спрабаваць іх памяняць, на іншы бок павярнуць, але ні в якім разе не ставіць пад сумнеў і дабівацца знікнення самой структуры. Это не трэба рабіць, як я лічу, у дачэнні да Тихановскай, дачэнні да координацыйнай рады. Яны павінны існаваць менавіта як сімвал нашага існавання тут, як сімвал той Беларусі, якая не можа мець свае структуры зараз на тэрыторыі Беларусі. Каб з'явілась там магчымасць, конечно, людзі бы там знову завялі партыі, там ці былі б выбары ў парламент. Які был бы сэнс тады в гэтых структурах за мяжой? Но пакуль іх няма ў Беларусі. Вот сэнс в гэтых структурах. Так что вот трэба аддзяляць аб'ектыўныя, скажем, сумную сітуацыю і неабходнасць, которая будзе існаваць, ну, пакуль ёсць Беларусі дыктатура. Дякую вялікі. Завяршаем нашу сённяшнюю сустрэчу. Я нагадаю, што палітычны аглядальнік, аналітык Віталь Цыганкоў быў у нас у эфіры. Скіроўваю вас як да сацыяльных сетак Віталя, яго тэлеграм-канала, Фейсбука, так і да яго калонкі на радыё Рацыі і на сайце Рады Свабоды. Ну а на сёння мы развітваемся. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.